Так, я вітаю всіх аматорів тактичних покрокових гульней меланхолічних і тяжких. Сёння я буду гуляць у Death Hall. Гэта не першы мой досвед у гэтай гульні. Я гуляла ў дэмку. Дэмка мяне вельмі зацягнула, таму зараз мы тут.
Я бы хотела бы сказать, что я пройду ее на стриму, но это будет хлыстнёй, потому что у демку я просто гуляла там-сям, то бок заходила просто паспрабаваць один файт пасярод дня. Вось. І яна мяне вельмі зацягнула на 20 гадзін. Вось. Таму зараз мы вось тут вось з вами. Тут цудоўная музыка, яна мне вельмі спадабалась. Вось. І пачатак, я не ведаю, глядзі, мабыць, ён такой жа, як у дэмкі будзе, мабыць, іншы. І яна мне падалася вельмі такой меланхалічнай, вельмі цікавы, но цікавы ў плане таго, што гэты свет тут, свет духаў, ён тут вельмі такі, ну, пад уплывам паўночнай культуры, вікінгскай, гэтых усіх падань, но ўсё роўна ён нейкі свой, нейкі самабытны. Вось. Дарэчы, так, вітаю, Альсевіч. Так, я гуляла у Alien Isolation недавочна давно, правда, калі ён там выходзіў, ну і потым там пару гадоў пасля таго, як ён выходзіў. Вось. Мне вельмі спадабалася Alien Isolation. Ён падаруе досвед вельмі незвычайны для мяне, вось. І ў яго сапраўды было цікава гуляць за швыні Эліена, вось. Ён рабіў іноді такія рэчы, што прям сапраўды здзіўляешся. Вось. Сёння выйшаў беларусізатар Кена Bridge of Spirits, гэта цудоўна. У мяне, на жаль, яна на кансолі, вось. Ну, на PlayStation 5. Калі камусьці цікава, я вось... Я проходила на ангельской, и есть записи паўсюль. Вітаю, Лёха. Ну, я уже у демку гуляла, то бок тут не столькі жахі, яна ж пакрокавая. І тут жах будзе ў смерці. То зараз робіцца другая частка. Так, зараз робіцца другая частка. Я ведаю. На жаль, пакуль не трэйлеры нічога, нават назву мы не ведаем. Но, дарэчы, вось, калі хтосьці глядзіць і хоча пагуляць у Кену Bridge of Spirits, вельмі раю, мне спадабалась. Вось. Цудоўна, што яна на беларускай пока будзе. І што? Пачынаем. Дарэчы, я не глядзела тут навады. Магчыма, тут ёсць... Не, тут няма украінскай, на жаль. Учора спампаваў Alien Isolation, праверыў файлы, яны проста для перакладу, яшчэ калі-небудзь перакласіць цудоўна. У мяне Alien Isolation на ПК я забірала в Epic Game Store, там гады 2 таму яны раздавалі яе. Так што мне яна ёсць на ПК, но без DLC. Ну, у мяне нідзе няма DLC, і на кансолях таксама няма DLC. Вось. Ну што? Пачынаем. Скандынавія, мезалітык, век мезалітаў, 6000 до Рождества Христова. 6000 гадоў. Гэтай кат-сцэны не было. Мой сын. Я не дазволю смерці забраць цябе. Дачакайся мяне у свеце духаў. Я зноў цябе абніму.
Цемра. Я не магу нічога пабачыць. У Steam можна так забраць, калі будзе такое? Не, толькі у Epic Games Store. Такія акцыі. YouTube пачаў прадвигаць мае відэо. У то 4-я частка з мрочных трэдаў 4chan набрала амаль 400 праглядаў. Віншую, цудоўна. Ну, гэта сапраўды цудоўна. Олві. Ён памёр на твоих руках. Калі ласка, скажы мне, дзе знайсці майго сына? Ідзі да мяне. Мой солодкі хлопчык, гэта сапраўды ты? Ветка. Я тут, Олві. Я заберу тебя додому. Олві? Ветка, череп, жук. Коун? Конус? Я не разумею. Калі ласка, повернись со мной. Не, повернись, Олві. Страчаны тыя, хто шукаюць шлях ад гору, ад роспачы. Не роспачы, гору. Я не страчу яго. Ужо позна. Ён больш не твой. Я не дазволю смерці яго забраць. Олві? Олві, даражэнькі, гэта я. Павернись дадому. Не ідзі ў лес. Духі лесу, прашу вас, не забірайце яго ад мяне. Пачакай, калі ласка, не сыходзь. Новы квест. Смерць, адпусці маё дзіцё. А што, зараз на дэнце гуляеш? Не, просто на старым ноутбуку. І ўсё. На маім канале ўжо 116 подписчикаў, але яшчэ чуть-чуть і будзе 120. Цудоўна. Олві? Павернись, калі ласка. Дай мне пройсці, істота. Выбираем позицию. Мы можем выкарыстоўваць ману, каб рухацца, і картки. Як там? Короче, картки тратить. Атаковать таким чином. Гульня доступна у Steam у Беларусі. Про якую рэч? У этом годзе хочу перейти на Linux. Так, кончым ход. Хочу перейти на Linux, не толькі за поўны беларускі пераклад, но і за лепшую аўтарызацыю аперацыйнай сістэмы. Ну так, очень добра. Калі ты пра гэтую гульню, якую я зараз гуляю, так, яна доступна ў Беларусі у Steam. Я не ведаю, яна ўсё яшчэ на зніжках, но была на зніжках. А дзе карта?
Була на знижках пару тижняв. Тижденяв тому. Я її там і набула. Я відчуваю себе дивно, якби цим я достала його помираючий подих апошній. Куди ён сышоў? Парсюк, голова ноги. О, поглядим. Ой, бедная жывёла. Магчыма, ён быў цудоўным. Калі ён быў жыў. Это як костер у соусе. Дякую, маленькая. Ты помер, я не разумею. Ты обудила камяні Sacred Grove. Святая пуща вызволила... Як их там? Вызволила смяротные выцці або смяротнае выццё, і ты паглынула іх з гэтага, з дзіка. Но і такім чынам яно як это павярнула да жыцця кожную істоту у свеце духаў. Озернись. Ты шукаешь кагосьці? Так, аленя і аленятка. Або аленяня. Яны павінны... Яны толькі што тут прыйшлі. Прабач. Я не адчыняў... Я вельмі доўга не адчыняў свае вочы. Так, прабач. Я павінна ісці. Дзякую за тое, што павярнула мне мае пачуцці. Тут так лёгка загубіцца. Гэта здарылася са мной. Я быў такі загублены вельмі доўга. Нічога тут не тое, чым яно падаецца. Очинить мапу. Думаю, я тут шла, вось так пройшла, но вось тут штосьці ёсць. Вось тут. Вось тут. Што будзем ісці? Учора пачаў пісаць сцэнарый к разбору айсберга Колумбайн. Поспехов. Ходим сверху. Тут не есть некий проход, но тему раблокую его. Одести або оборониться.
А. Ось так. Ну, тебя добью. Птушку шкода. Гэта голова птушки. Не блытаем. Це нема вже нічого. Сюди. Я адчуваю моцную энергію ў гэтым прадмеце. Магчыма, я магу выкарыстаць яго, каб зрабіць амулет, каб абараніць сябе або зброю. Я магу пераздолець гэтых духаў, проста кідаючы камяні да іх. Так, першы удар або і гэта стрела ў сэрца. Давайте стрелу ў сэрца. Гэта дэфхалы са зброі маей. Разом стали. Так, штосьці тут іх занадто багато. О, схованка. Ну, што зрабіць? Паспрабуем? Мабыць, паспрабуем кромкача першага забіць. Ладно, гэта была дрэнная ідэя. Ладно. Што гэта? О, яны могуць рухацца больш, чым я. Ха! Так, ну давай. Ха! О, тотальную оборону пойдем. Дупень, дурень.
Ой. Окей. Ха! Ну, меня зараз забьют. Так, я ще раз поспробую. У гэты раз не пойду до гэтага, да. Крумкача пойду сюды. Наприклад, ось так. Ось так. Ось так. І ось так. Угу. Кого забить? Кого забить? Давай тебе. Ха! М. М. Ой. Ладно. Ладно. Я могла лепее сгулять тут. Ладно, что есть, то есть. М. То зараз помре, я зараз помру. Ладно. Упс. Ладно, ладно, ми зараз занадто слабые сюди йти. Но мы запомнили. О, усього 2 ворога. Ну, давайте сюди.
Ладно, 3 ворога не побачили, що гэтага крумкача. Так. Сюди. Гэтага забіваем, атрымліваем 2 маны. Гэты залішыўся. Я не адчуваю сябе добра, трэба знайсці свяшчэннае месца. Ось яно. Адчынены новыя карткі. О, давайте толькі спачатку сходзім сюды. Не, мне не дают. Ну ладно. Гэта зноў ты. Як ты бачыш, я не вельмі доўга
вельмі далёка сышла. Гэтыя жудасныя духі вельмі, ну, карацей, настойлівыя. Вось. Ты дапамагла мне, маленькая. Я правёл багата гадоў тут, так што я магу... Так што, магчыма, я змагу дапамагчы цябе. Ты не адсюль? Не. Я дух падарожніка. Дух падарожнік такой же, як ты. Кліч мяне Нантук. Бачу, ты знайшла яшчэ одно свяшчэннае месца. Вітаю, Верве. Віншую з 15-тым стрыкам. Ой. Спадзяюсь, тебе падабаецца. Тое, што ты бачыш ужо 15 раз. Калі ты абуджаеш камяні, ты то можаш выкарыстоўваць іх, каб падарожнічаць паміж гэтымі месцамі. Па справах, карацей. Свяшчэнныя гэтыя гроўс, пушы можна знайсці паўсюль у свеце духоў. Я не зацікаўлена ў таямніцах света духаў. Я прыйшла сюды толькі з адной мэтай. Маленькая ляняня, ён належыць сябе, не так ли? Ён мой сын. Яго забралі ад мяне. Усё, што я хачу, гэта павярнуць яго. Мей... Patience. Сумленне? Не сумленне. Карцей, пачакай, Ро. Не сыходзь у роспач. Ты ведаеш маё імя? Так. Усё тут прыяднана да цябе. Як гэта магчыма? Твоя сям'я павязана з гэтым светам. Паглядзі на свой бранзалет. Мой брат зрабіў яго для мяне вельмі даўно, годы таму. Адчуваецца, як быццам штосьці змянілася. Усе твои татэмы атрымалі моцную энергію ад света духаў. Паспрабуй сфокусавацца на іх, і ты адчуеш іх моц. Націсніце 3, каб паказаць татэмы. І можна усталяваць. Так. Это ўсё, што з першы крок, +1 да атакі, +2 да абароны, рандомнаму ворагу вік 2. Давайте да абароны, чаму бы не. Бачыш, твоя сям'я абараняе цябе праз гэтыя тэмы. Олві? Ён клічыць мяне. Я думаю, гэты гук быў з моста на ўсходзе. Хутчэй, Ро, знайдзі яго. Ну, хутчэй мы не пойдзем. Олві? Націсніце 2, каб скрафціць новыя карткі. Не, мы спачатку пойдзем сюды. Пачакай, я зараз воды прынесу, каб загасіць вагонь. Калі ласка, не трэба. Мне патрэбна гэтае полымя. Мне патрэбна гэтае полымя, каб зжечь ліса. Якога ліса? Ты же сябе знішчаеш. Дай мне дапамагчы цябе. Ва ў мне жыла найпрыгажэйшая блакітная птушка.
но ліс спужаў яе і з'еў яе каштоўныя яйкі. Я яго сажгу, гэтую пачвару. Полымя помсты. Новый квест. Так, ну я все ж таки хочу там забить гэтых усіх. Так что сюдымсь. Сюдымсь. Сколько у него хп? Ось так, що зробити? Ха! Ну всього 2. Добре ти як. Ха! Зараз ми його заб'ємо. Такс. Тримай камінь. Раз. Тримай камінь. Два. Ось так. Давайте нас трить. Так, треба використати матеріали, каб зробити нові картки. Вось гэтае добрае палепшыць зброю. Вось гэтае таксама, калі забіваеш 2 шкоды і калі забіваеш, то 3 абароны дадае. Ці вось гэта. Я повернулась. Мне треба помста. Давайте я попробую вот так, мне цікаво, і он удариться об яго і заб'ється або ні. Ні. Ну, треба було поспробувати.
рослин у меня залишиться 3. І тоді ось... А, не можу. А ось так. Угу. Ну... Ось так. Иди тут, дупу. Так. Лайно. Ну, просто отпомстить, коли я ему зараз шкоду зароблю, ну ладно. Ну, коли б я там на одлеглости бы это робила. Насамрэч, я зараз добре стою. Угу. Пошли хп. Так. Ні, ми його заб'ємо зараз. Ой, до речі, вітаю, Казімірська. Бачите, такий напружений момент був. Вітаю, Ютуб. Что вообще? Ни на что не могу глядеть. Жахи? Ну, не стільки жахів, це покрокова гульня. Не ведаю, як можна її жахливою назвати. Ну так, у її такі... Ну, я про смерть, коротей. Є такий вайб. Не стільки жахливий, скільки меланхолічний. О, скилли. О, новая карта. Да, она. Угу. І можна ще картку зробити. Давайте эту зробимо. Я, до речі, все ще з неповною декою гуляю, тому це щось дренне.
Ладно, зробім усё, што можам зрабіць, таму што непоўная дэка, калода гэта не вельмі добра. Лайно. И новые картки отшинились. Ну ладно. Ну ладно. Нічого, мені падаецца, больше нема. О, можна паглядзець на краявіды. Гэты лес падаецца бесканечным. Як я дасягну яго? Або знайду яго? Ну не дарма мы пайшлі сюды, я лічу. Нічого. Нейкая пячора. Грибочки. Речі нам потрібні. Ну і пропампуємо їх одразу. Вороги дерева ніяке. І жабка. Добре, добре, я зрозуміла вас. Выглядае як шахматы. Што? Гэтыя брудныя духі, яны тут паўсюль. Калі яны заб'юць мяне до таго, як я знайду Олві. Не. Калі ты не можаш выратаваць яго, тады ты прыяднаешся да яго ў смерці. Гэта сляды аленя? Магчыма, ён побач. Олві, дзе ты? Квест обновлен. Вось тут штосьці яшчэ одно. Гнездо. Пячора. Ну, дарэчы, гэта тактычныя гульні. Так, яны так выглядаюць, як шахматы. Ой, фу. Павук. Давай.
Ніби, ніби Наруто Орочимару у лісу. Не ведаю, не ведаю. Ай. Ай, ну. Окей. Сюда побачення. О, ще один апгрейд. Тотем. Какое? Карте. Ігнорить ворожую абарону, гэта добрая вельмі рэч. І гэта добрая вельмі рэч. Ну, гуляе ў дэмку, ведае, што будзе далей. О, тут яшчэ. Ой, гэта добрая вельмі рэч. Вось гэтае трэба будзе далей. Давайте вось гэтую. Тема. Ладно, я не ведаю, кого там саманіць трэба.
Тому на дадений момент так буде. Так, ну мне треба похиляться. Тут униз я не могу пройти, так? Не. Тут рака. Або ручей. Обережно тут вороги. Ваверка. Картки духа або Overwhelm. Давайте Overwhelm. Так, ну гэты повернулись, потому что мы посидели у костра. Ох ты, тварь. Ладно. Так, ну я його докладно зараз. У меня 1-3 дамага. Не забью. Ой, ладно, лайно. Ну что, сюда? Давайте вот так. А, блин, 3. Ладно. Угу. Отручу. Угу.
Тут сейф зараз буде. Угу. І ще сліди. Спочатку ми сюди пойдемо, зробимо ось так. Апгрейд. Апгрейд нам треба. Угу. Шесть, 2, 1. Давайте робимо ось так. Ось так. Так, что это за лайно? Ого. У меня нема выбора. Тебе жаба душа. Так, есть такое. Ну, я боюсь, конечно, до його підходить. Давайте возьмем ось так. Життя мені потрібно.
Апгрейд сюди. Тотем. Угу. Ну, давайте гэты паставім. Кожны крок яшчэ одну карту дастаеш, но яна каштуе больш. Это додатковая одна. Так, ну нам трэба знайсці птушку. Я без птушки нікуди не пойду. І ось тут яшчэ адзін апгрейд, абавязкова яго збярэм. Што у нас по карткам? Вось гэта выглядае добра. Вось гэта таксама выглядае добра. Давайте гэтую зробім. Не, а гэту больш нельзя. Ладно, потом. Пойдем сюда. Смерць расце ў гэтых лясах. Што расце ў цябе? Штосьці там унутры рухаецца, я адчуваю гэта. Нейкія жахі. О, птушечка. Череп. Якая прыгожая птушка. Цікава, гэта тая, якую дрэва шукае? Або про якую дрэва говорила? Я думаю, я магу яе спамаць, яна падаецца спакойнай. О не, яна улетела на іншы бок. А я ж... О, не, я там всіх забіла. Все, выконаем зараз гэты сайт. Споймала. Не, яны повернулись. Ладно. Ну что, дрэва? Вось мы с тобой и сустрэлись. Ну, нормально. Угу.
Давайте убежим. Птушка, ты на чем, Баку? Войну якое? А так некого ревайвить. Ха. Давайте зробимо. Добре, бачу я. Ух, это было близко. Так, я... Тройной удар. Ось гэта добра гучыць. З новых норш зброі. Не ведаю. Давайте вось гэта. Тут патэнцыял больш домашні. Йдем до древа. О, або могу ли я ось так зробити? Угу. Ні, з птушкою не можу. Добре, пойдемо.
М. Справді. М. Мгм. Апгрейд. Чудовненько. М. Хм. Ні, давай сюди. Ось так. Короче, я набыла апгрейд абілку, якая мне вось зараз, калі я забіваю, у меня копіцца гэты метр. І калі ён вось як зараз скапіўся, я яго актывую ў гэтай
крок, і тады у меня будзе +1 да дэмэджа. А вось такой карткай, якая 3 разы па 2 дэмэджа дае, ён просто удвое павялічвае увесь дэмэдж. То бок дэмэдж будзе не 3, як ён быў бы, ён будзе 6, то бок гэта яшчэ і лепш. А гэтай карткі яно толькі на 1 дэмэдж павялічыла. Короче, тут такія вось схемы. Тримай свою птушку. Это твоя птушка? Першенькі сябар, я думаю, что ты ніколі не павярнешся. Я тебе пужаў сваім полымем, так ли? Як глупа з майго боку. Вось-вось. Я буду назіраць, каб больш лісы не падыходзілі. Дзякую, падарожнік. Вось. Вазьмі мою смалу. Яна трымала полымя... Яна трымала полымя, каб яно гарэла далей. Яно мне больш не патрэбна. Смала. Калі я трымаю яго, то яно становіцца яшчэ гарачэй. Напрыканцы кожнага кроку, калі побач з вамі у клетках будуць стаяць ворагі, то ім будзе +1 дамаг наносіцца. Вся гэтая ненавісць гэтага света ніколі не павярнець твае яйкі, но, магчыма, ты зможаш звіць яшчэ адно гнездо? Так, жыццё далей ёсць. Брусніка нейкая. Шыпшына. Прагрэсія. Ну, я бы хацела вось гэтае зараз. Карткі духу. Так, давайте. Трэба сюды сходзіць. І вось сюды. О, вось адсюль вот так і сюды да гэтага апгрейду пойдзем. Тут няма праходу. Ну, пойдзем туды, сюды тады, потому что тут вялікая нейкая бойка, тут трэба гэта і гэта. Тут паменьш. Таму пойдзем сюды вниз. Нешта страшнае. Ой, я забылася новый талисман поставить. Ну ладно. Упс. Упс. Упси-упс.
13 хп, ну пошли, господи, что мы стратим? Мы ничего не стратим. Угу. Так, тотем. Все, не забываемся ставить. Ну, я поспробую один раз их забить. Коли не отрымается, то не отрымается. Все. Ще й павук. Тут які. Не. Без гэтага лікавання ад атруты сюды няма сэнсу ісці. Яны мяне проста атруцяць на раз-два. Нічого.
Я бачыла гэтае возера раней. Ты аддала яго вадзе. Ты пагрузіла яго ў чорную воду, чорныя хвалі. Цяпер яго калыхаюць. Так, куди я хотіла? Так, ну сюди без отрути нема сенсу. Ну давайте сюди, сюди, сюди. Апгрейди нам потрібні. Так. Так, так, так. Давайте сюди. Який подарунок? Давайте ще ось так зробимо. Лево. Древо. Штосьці написано на каре. Падаецца, як быццам алень тут свае рогі точыў. Або просто як шкрэп. Падаецца, нейкім чынам падаецца на лік жанчыны. Нагадвае мне маці. О, новыя карткі. Паглядзім. Fearless Grove. Nest of X. Я цягнуць увагу. Пробачте. Так, ось так. Кожны з карту. Фаербол, москіта. О, мені треба вось гэта. Вельмі трэба. Ну ладно. Ладно, нічого такого. Ага. Ну что, крумкачи, я пришла по вашу душу. Я подумала, не можешь быть так легко. Все, нет, там еще одна бойка будет. И тут уже мне будет болюче.
О, ні, я могла подвести його забить. Дура. Ладно. Так, усьо або нічого. Тому що коли я зараз їх не забиваю, я помираю. Так. Ну, ось так, наприклад. Так, ну, я сюди просто погляжу, що тут, а так, я думаю, мені не треба тут змагатися. У мене 2 хп. Это, конечно, чудовно. Як там стрим, я на вуглі ще йде? Або просто всім нудятина гэта. Ой, не засинають. Ну так, коли пристанок есть. Ну, маю на увазі Resident Evil. А не, гульня йде. Тільки чомусь це трошки збоку обрезано, но... Мабуть, гэта на моєму телефоні так. Ну, все, стрим іде. Все, тоді треба або сюди, або сюди. Ось гэтых забіць, або ось гэтых. Ну, короче, і ось до сюль. Дойти. Ну, пойдем сюди. Вітаюся на місце. На ютубчику писав. На ютубчику нема у повідомленнях нічого. Сорі. А де ютуб? Зараз я погляжу, мабуть, гэта ютубчик вилетів. Даю. Ти Казімір? Признавайся. Угу. Ну, о, ось на Ютубі. Ну, ось і ти на Ютубі. Ну, ось, зато
Чекну зараз про YouTube. Не про YouTube, ну, коротше, як YouTube виглядає тут у нас. Так, Острову. Ладно, мені подається тут легчей. Вороги. Давайте ось так. У нас тут тактика, декбілдер сюжетний, ось, про смерть і про подорожжя маці у світі духів, каб знайти свого, як я думаю, померлого дитя. Ось такі справи тут. Серйозний. Чому ви не телепортуєтеся? Ладно. Цікаво, таким чином гэта тактика РПГ. Так, тактичная, покроковая. Убудовуємо персонажа, крафтим самі карти, тобто карти гэта як крафтові речі. І дека крафтовая. Ну, короче, кожний крок випадає рандомні карти з деки. І ось таким чином. Так, кольки у його 6. Гэта 4 будзе, гэта і павінна атрымацца. Так. У кожних карт ёсць свої ефекти. Як зараз бачу, я використала, і вона збросила 2 карти рандомні. Добре, що я не збросила ту, яка мені була потрібна. Ось, і гэта яшчэ не трошки шачки Souls-like. Тобто тут ёсць вось гэты, ну, гэта не вогнішча, тут гэта свяшчэнныя поляны, можна так сказаць, вось тут, па якім можна фастравеліцца, а таксама тут можна павяртаць ХП, то бок хіляцца, но тады вось гэтыя ворогі вось тут вось адрэспаўняцца, якіх я толькі што забіла. Бо я зараз у Неодженісіс гуляю, там нешта падобнае. Ну тут трошки дэпрэсіўней. Рэчы ўсе. Так, ну гэта пячора, калі ў мяне будзе гэты лячэнне, трэба гэту картку скрафціць. Прабачце. Так, ну што, ідзем. А тут я ўжо прапампавала, напрыклад, вось гэтага не было, гэта скіл, калі я ім як сказаць, атакую ворагаў, мне дадаецца одна рысачка вось тут, вось калі я все разбіраю, я магу у гэты крок актываваць, ну або ў наступны, карацей, у любы крок актываваць +1 да дамагу. Вось. Гэта мапа толькі гэтай лакацыі, тут багата лакацый насамрэч. Я потым пакажу, ну так, яна вялікая. То бок гэта насамрэч маленькая лакацыя. Так, што мы мне выкарыстаць? Давайте вось сюды. І талісманы ёсць, то бок зараз, калі я
Калі б я стаяла побач з ворагам, я б напрыканцы яго б абпаліла. І гэта быў бы адзін дамага мала, но ўсё ж такі лепш, чым нічога. Так, ну гэтага можна забіць, дарэчы. Чым, давайте гэта. Узмацнімся. І гэта таксама зараз яшчэ адзін новы скіл. Калі я забіваю ворага, ён мне дропае нейкую картку. Ой, ну гэта пашкоджаная картка. Ладно. Мяне абпалілі, і я зараз трачу 2 хп, но зато я паліва вылякаю. Хоць неяк. Я ўжо наступны крок вось гэта актывую, або калі там будзе трэба. У картах таксама ёсць як там эфекты, калі іх скідываеш, эфекты, калі іх, не ведаю, разыгрываеш. Ну, гэта ёсць розыгрышы, так. Лагічна. Так. Не тое, каб мне вось гэта зараз было патрэбна. Давайте. О! Я добра зараз гуляла. Робім вось так. Ой. Ладно. Я забылася. Вось так. Ось так. Ось так. І ось так. Там. Вітаю, Мендрик. Пані Гришпільна, страшно. Ну так, тут такая трошки... Мы падарожнічаем у свеце духаў, то бок па-за смерцю. Ну і картачкі, так. І гэта ўсё, дарэчы, у дрэўнія века адбываецца. Жанчына з племеню, яе сына забрала смерць, і зараз мы ідзем яго шукаць на той бок, каб павярнуць. О, добра. Тут нейкія жахі. Жыццё снедае жыццём. Голад аб'яднае ўсе рэчы да таго моманту, калі іх паглынае смерць. Я ўсё яшчэ адчуваю нашу сувязь. Нават у смерці гэта сувязь не будзе разорвана, як бы павінна. Вось рэчы тут адбываюцца. Апгрейд. Тотем. О, калі мы будзем забіваць, калі я яго пастаўлю гэты тотем, то ў нас будзе +1 шкоды ў гэты крок. Добра. Ой, я сюда не сходила. А могла, потому что я могла вось тут все. Я зараз могу. Зараз тогда все тут погляжу. Ну так, мне кажется, я все тут выбрала. Тогда идем сюда. Так.
Мне до вас треба? Думаю, что не треба. Ну, нет, давайте я похиляюсь. Тынь-тынь-тынь. Паўтаруся, тады, магчыма, нікога не было. Я гэтую гульню не буду праходзіць толькі на стрымах, таму што яна супер велізарная. І я ўжо калі гуляла у дэмку, я ў одну дэмку нагуляла там гадзін 20, і 15 з гэтых гадзін былі просто на адном босе. Тому у нас будзе, калі я буду на стрымах гэта праходзіць, гэта будзе адзін стрым і босс, нават не адзін стрым, 3 стрыма, адзін босс. Ну, гэта прям жудасна будзе. Ну і плюс яна такая, што яе вельмі крута просто сядзець, ну калі ты так затраснеш на адном месцы. Вось гэта. Калі ты так затраснеш на адном месцы, то ты... Так я просто таму зараз гэтую першую лакацыю так хутка праходжу, таму што я на ёй была 21. Вось. Група людзей намалёвана на гэтым камяні. Сям'я. Знікла. Вось, ну і што я хацела сказаць, у гэтую гульню вельмі крута просто вось затрас на босе і заходзіш, там не ведаю, просто так на адзін бой і потым усё, ідзеш далей, ну, то бок па сваім справам, то бок яна на партатыўных кансолях, я думаю, афігенскі будзе гуляцца, або вось так на ноутбуках, як яна ў мяне ёсць зараз, на лэптопе, або неяк так, ну, то бок просто зайшоў, паспрабаваў, загарнуў яе, таму што яна супер лёгкая, яна можа вісець у падпрацэсах просто гадзінамі, і ўсё добра будзе. Так што вось так вось. Ну і яна як кніга насамрэч, ну то бок яе чытаць лепей. Ну то бок тут же няма агучкі дыялогу, вось гэта ўсё. Ну і тое, што яна пакрокавая, гэта так я тут уже паўсюль была. Так, а магу ли я скрауціць вось гэтую картку? Не магу. Ну гэта дрэнна, таму што я ў гэтую пячору не магу. Не, патрапіць там магу, но мяне там заб'юць хутка. Так. З Мяуджэнікс таксама стрыміць сэнсу няма, бо адзін ран 3 гадзіны. Во. То бок, калі б я цэлымі днямі стрыміла, тады, магчыма, штосьці можна было б зрабіць, а так? Пажартую штосьці, зробім кліп, будзем хайпіцца ў нарэзках. На жаль, я ў такім стане зараз, вось калі я на стрымах, што, прабачце, но гэта будуць, я не ведаю, тут яшчэ такая гульня пра дэпрэсію, пра смерць. Як бы... Трошечки не до жарта. Вось, бачыш, вось падаруся на месцы, павалі, што гэтай... Ой, тут яшчэ і крумкач, я яго ўвогуле не бачыла. Так. Будзем ли мы гэта зараз актываваць? Великое пытанне, великое пытанне.
Чому би і ні? Мгм. Так, ну у теорії я його заб'ю. А що потім робити? Уже не моя справа. Ні, у мене нема. Нема. Ось так. Ось так. Яка я молодця. Так. Треба погуляти в симулятор горного козла. God Simulator. Там весело. Take skin. Жах. Ну, так. Такие были гэтыя часы тады. Што ж зрабіць? Ой. Лайново зробила. Я могла бы... Вы не спешите, я зараз пайшла на один крок сюда, хотя мне гэтая картка выпала, я могла бы яго зараз залететь, потым гэтым ўжо б яго забіла. А так я паспяшалася, і вось зараз мне балюча будзе. Ну, не вельмі балюча, но ўсё роўна. 2 хп просто за майго гэтага гонару. Так, мне трэба вось гэта. Плюс 1 шкода за ўсю бітву. Давайте уже гэта скрафтим. Гэтымі каменями стреляться, ну, зусім не тое штосьці. А козир что? Ты пытаешься, якая картка з іх козир? Або что вось тут вось штосьці? От, новые картки. Кожнаму рознае. То бок вось гэтую, калі скамбіць вось з гэтай картай, то гэта прям імба. Што яшчэ? О, вось гэта я ведаю добрая рэч. Вось гэта такая же, як тая, толькі у гэтым. Прабачце. З адлегласці можна атакаваць. Калі заб'еш, то выцягваеш картку. Ой, розныя тут рэчы, карацей. Так, ну что, по сюжете?
Олві, не пужайся, я тут. Я заберу тебя додому. Не. Залишайся тут. Я знайду інший шлях, як перебратися до тебе. Не, почекай. Ой, музика тут шикована. Я амаль його знайшла. Ро. Твой сын проходит праз свет духов на своем шляху до света смерти. Нават калі ты знойдзеш яго, у мяне няма ведаў або моцы, каб спыніць гэта. Вялікія духі, магчыма, змогуць дапамагчы цябе. Вялікія духі? Вялікія духі — гэта 4 дрэўніх істоты. Калісьці яны трымалі мір духаў у балансе. Но потым штосьці здарылася. І зараз вялікія духі вельмі дзіўна сябе паводзяць. Вось уся мапа. Мы зараз былі вось у цэнтральным лесу. Яны жывуць у 4 светах, у 4 баках гэтага свету духаў. Гэты свет цягнецца далёка за мой лес. Каб знайсці іх, ты павінна пераздолець вялікія далі. Я зраблю ўсё. Я зраблю ўсё, што трэба. Я адшукаю вялікіх духоў. Дазволь мне паказаць цябе шляхі, каб дасягнуць гэтых краёў, дзе яны абітаюць. О, адчыніў нам шляхі. Памятай, што сабе патрэбна абудзіць вось гэтыя месцы сілы, карацей, каб выкарыстаць іх, каб рухацца хутка у гэтым свеце, ну, то бок з аднаго боку. Fast travel, хуткае перацягванне. Файная мультоўка. Я не ведаю, што гэта такое. Мультоўка. Будь абярэжная, Ро. Дзіўная энергія ходзіць праз гэтыя края. Вялікія духі паводзяць сябе быццам, ну, яны не самі, не ў сабе. Квест, а у дэмкі я тут прайшла. Так. У дэмкі я прайшла вось сюди. Куди пойдзем? У лес, у гору. Я не ведаю, сюди я не пройду, магчыма. Вось сюди, магчыма, можна пройсці, сюди. Штосьці скандынаўскае. Малёўка гульні. Все, зразумела, прабачце.
Ладно, гэта не дэмка. Тут усё па-іншаму. Так. Ну, я прапаную, мабыць, знізу паспрабаваць, вось з гэтай лакацыі, тыц-тыц. Або вось сюды і гэтага забіць. Якога я ўжо забівала ў дэмке. Прывітанне, правы чацік, як вы там? Гэта чацік з Ютуба. Спадары з Ютуба рэдка, но метка каментуюць, магчыма, на сваіх тэлепанелях гэтае ўсё глядзяць. Ладно, што ж тут пойдзем? Пойдзем у гору, мабыць. Не, карацей, пытанне, мы пойдзем па гадзінніку або супраць, таму што калі супраць, то гэта наверх. А мабыць, я сюды тады патраплю. Не ведаю. Ну і ў гору бы сходить цікаво было бы. Я не ведаю. Ладно, все, не, пойдем вверх. Ось тут зелененькая. Meadows of Delusion. Поля делюзий. Ой, это тварини. Ага. А тут мапа нам не отчинена. О, вітаю. Калі ласка, не атакуй меня. Потому что мне тебе атаковать. Я ніколі тебе не сустракала. Пачвара атаковала мою семью. Просто так. Магчыма, ты хочаш скончыць тое, што ён пачаў? Я абяцаю, у мяне няма такіх намераў. Супакойся і распавядзі, што здарылася. Апошнім часам дзіўныя рэчы здараюцца, і ніколі не бачыў такіх жудасных пачвар. Такую жудасную пачвару раней. Моя сям'я, у нас не было ніякага шансу. Яны все памерлі. Толькі я застаўся. Я таксама страціла кагосьці. Я ведаю, як ты сябе адчуваеш. У цябе ідзе кроў. Выглядае кепска. Пачвара адарвала маю чешую і залішыла гэтую рану. Мае чешуйкі тут паўсюль раскіданы. Магчыма, ты зможаш іх знайсці? Я павярну іх цябе, калі я іх знайду. Это так добра з твайго боку. Крупкія істоты павінны дапамагаць друг другу, каб выжыць. Магчыма, яна хаваецца ад жудаснай пачвары. Я павярнусь, калі збяру все яе чешуйкі. Вітаю, Нарнарам. Прыгожая эльфійская гульня, но яна пра свет духаў, пра смерць. Першая атака, ну-ка.
Ой, не, все, ладно. Лайно. Я використала картку підбігши і забулася, що першу атаку треба перший і використовувати. М'язочний фіска. Тут не бачу жахав. Який чатик бачу. Як тобі сюрреалістичні аїшні відео, які часто викладаються на ютубі? Ні, я... Пробачте, но я не підтримую шиї мастацтва. Ну, я не лічу це зовсім мастацтвом. Ось. Знову пробачте, но... Это, як би так сказать... Так, ну я беру машину забить ось гэта або гэта. Тому не гляжу. Прошу зразумець і прабачыць. Или что? Часом мне попадаются выдатные инди, я поглядываю час от часу, развиваю фантазию. Мне не хапае часу, каб просто там кіно глядзець, вось гэта і ўсё. Я ведаю, як гэта гучыць, прабачце. Як быццам не ведаю, карона на галаве, мне не хапае часу, но як бы... Гэта праўда. Карацей, звычайнае кіно мне вось не хапае. А, лайно, яно адклала яйка. Што це за гульня? Вітаю, дзыгар. Гэта пакропкавая тактычная РПГ з элементамі соус-лайка, дзе мы гуляем за маці, якая страціла у старажытныя часы, там племянныя народы, вось гэта ўсё. Маці страціла свайго дзіця і пайшла за ім у свет духаў. О. Ура! О! Зразумела, як тут мапа адчыняецца. Вось тут ёсць свае бонфайры, то бок вось гэтыя месцы, святыя месцы, па якім можна, калі вось я адчыніла, можна фастравацца. Напрыклад, я ў мінулую лакацыю могу павярнуцца хутка праз іх. Ну і хіляюсь толькі на іх. Ой, тут шлях нейкі.
Вось, ну мне вельмі падабаецца яе стыль, яе гук. То бок саундтрэк тут вельмі прыгожы, на мой погляд. Дотбак? Божья коровка. Олві любить їх. Або любил их. Ну, поспробуем. Не павук. Так, жабка некая. Угу. Перший удар сюда. Давайте вот так. Стрибанем або пойдемо атаку. Давайте сюди. Так, што яшчэ сказаць? Яна вельмі моцна наратыўная. Вось тут усё, можна сказаць, мае сэнс, мне падаецца. Потому што па сутнасці гэта проста так, нейкая жанчына. Чакайце, што гэта за... Трэба яго хутка было забіць. Ну ладно. То бок гэта па сутнасці проста жанчына з племені, якая вось зараз па чымсьці сядзіць. Вось, можна так сказаць. Все, меня забили. Ну, потому что яе а-ля шаманы провели обряд, где там вось гэтае ўсё. Так, я думаю, мне атрымаецца, но тут бы яшчэ бы гэтага. Cure, ну, то бок лекі ад... ад атруты мне бы дапамаглі вельмі. Ну, і можна сказаць, што гэта ўсё яе адзін вялікі прыход, дзе вось тое, што мы бачылі там жахі, гэта яе маніфестацыі, там яе і
яе жыцця, яе нейкіх траўм мінулага. Вот так 69. Магчыма. Так, вось трэба гэтую забіць. Потому што яна мне адну ману забірае заўсёды. Це дрэнна. Ну, проживем. До речі, ці не згуляєш Холмана. Уже згуляла запис на Ютубі. На гэтым, на Твіче яго трэба было, карацей, парэзаць, а на Твіче гэтага нельга. Ну, карацей, запіс на Ютубе. Успамін нейкі. О! Гэта божа кароўка ў галаве. Так. Загадай жаданне і адпраў яе да нябёс. Адпраў яе да нябёс гучыць неяк. Ну, адпусці яе. Малась на увазе. Калі цябе пашанцуе, то яна выканае яго, і яно прыйдзе. Ну, не прыйдзе. Карацей, вы зразумелі. Жаданне будзе выканана. О. Призывать жука. Ну-ка. Ось так. Як тебе, дядок? Бодра, рэзва, неблага. Магчыма, на кансолях набуду калісьці. Ну, на зніжках, відавочна.
Ось. Чаму у цябе значок зайчыка ў чаце, у іншых карыстальнікаў няма? Нырнурэм, таму што цябе, магчыма, падаравалі падпіску, або ты сам падпісаўся на канал. Зараз я, мабыць, нават пагляджу. Так, калі мне напіша. Так, цябе падаравалі падпіску, і гэта насамрэч вавёрка, а не гэтай. А не трус. Вось. Таму асалоджвайся перкамі подписчика. Напрыклад, у тебе будзе... Что там? Мне новый скилл. О, так, давайте. Теперь мы вось гэтую суператаку можем яшчэ больш удараў рабіць, і яшчэ горш будзе эфект. У тебе яшчэ, дарэчы, доступны... Что у тебя доступно? У тебя яшчэ доступны... Ой... Пробачьте. Смайлики каналу. Як их? Я уже забылася. Для рыбы, карацей, вось гэтая фігня. Так, давайте сюды. Меня зарубили кусь. Это болюче. Так, напужать. Ось його. Знову покусали. Три, у нього 7. Ось так я ще зроблю. Куди збіг? Тобто я ще думаю, що ти знайдеш його? Його місце со мною. Я переконаю великих духов допомогти мені. Мусить бути шлях. Я зроблю все, що треба. І не треба. Ти чула, Лося? Свет духу вельми великий. Много шляхов, много тупиков. Я буду ходить по нему, покуль мои ноги не сотрутся у кроў. Я буду паўсці, калі патрэбна. Калі ўсё мае адзенне будзе разорвана і моя плоть разодрана, я працягну паўсці. Напрыканцы я знайду яго.
Ну, чешуйка ще одна. Так, некий шлях до іншої локації. Ну, я бы хотела бы тут еще поглядеть. Угу. Так. Ну тут две бойки, тут так само две. Пойдем сюда. Істота з крилами похована тут. Так. Давайте жабку першую. Это дрянно, что на меня тут нарыгали, пробачьте. Ой, дрянно. Що я його сюди прислала, треба було б кудись у інше місце. Ладно. Иди сюда. Ауч. Ой, ну там є ще одна бойка. Так, а где эти специальные картки? А, voice quest log. О, 4 з 5 знайдено, добре.
Але завсёды абіраў чырвоныя кветкі. І заўсёды даваў іх мне. Як усё іншае, твае ўспаміны загаснуць і памруць. Так, ну гэтыя ворагі мяне вынесуць. Сколько у меня? Семь хп. Ну так, пробачьте. Я паспрабую зрабіць усё, што ў маіх здольнасцях. О! Магчыма, у меня штось атрымаецца. Три. Чотири. 5. 9.
прям буде подойти. Подойти я не могу, на жаль. Бежим. Уже штуки пошли. Вой фон змінився. Так, ті шипаки. Не ведаю, но меня зараз не можуть забити. Ось гэты один може забити. І он занадто моцний. Ладно, ось так тут стоїм. Надеюсь, он меня не достанет. Добре. 10, я могу ему 5 нанести. І з гэтым чи 7. Давайте зробимо ось так. У меня 4 хп, и он зараз меня цапне. И на этом будет все. А, нет, 2. Ладно. Я не бачу, у его 6. Знову бежим. Чому? Тому що. Десь сюди жука викликаємо. Так, ось побіжимо, ось так ось гэта. Так. У нас тут 5, 6. Если мы его не забьем, то и он забье нас. Ух. Килл. Все, я знайшла усі чешуйки. Треба повернути їх рибі. Новий тотем, Beehive, пчелиний вулій, мед, обороняє, плюс 1 мана, додає якусь картку у колоду, тобто 21 картка ще буде у нас. Давайте поспробуємо, чому б і ні. І тоді у нас... Я не ведаю, що він робить. Мені треба ось гэта зробити. Мені вельми треба гэта зробити. Головка у боєприпаса? Що у вас тут за розмови? Шупаки. Я сьогодні купив книгу «Колиханка для Мінська».
Фантазійна повість вийшла у 2026. Буду читати перед сном. Ти не чула про таку книгу? Ні, упершиню чую. Так, я тут докладно все знайшла, тому що я хочу просто сюди зафастралитися і сюди пройти до риби. А, не могу я тут тебя, не? Не могу фастралиться, но тут ворогов нема, так что я тут пройшла. Повинна хутко повернуться. Баны. Та на что? За что, Мендрей? Просто как быть спокойной. Похиляю. Сколько на забивали. Тут нема. А, то бок тут тільки знизу. Ну, тоді і ще ліпішки похилялись. Откуда мені одна мана? А, я ж гэтый тотем. Який добрий тотем. Так, камень не долетит. Давайте оборонимся просто и все. И будем тут сидеть. Ага, гэта шкода мне. Думала, гэта добрая картка. Гэта шкода. Буду ведаць. Так, кожным два гульня нагадвае Hotline Miami. Ёсць у гэтым піксель-арце, вось асабіста ў гэтых партрэтах і дызайнах. Так, штосьці падобнае. Так скажу, на Hotline Miami. Но не 100%. Недовольно. Это яно. Плюс 1, 4 плюс 2, 4 плюс 2, 4. А, ну все равно не хватает, ну ладно. Зробимо. Як фітнес, не ведаю. Ага, гэта дрэнна. Гэта дрэнна. Я так само збегу. Так, зроблю еще. Одразу говорю, мне не падабаецца гэты тотем. Давайте повернем гэты.
Потому что мне ўсю калоду гэта засралі пчолы. Так, вось гэта добра было бы. Но яшчэ раз мне трэба лекаванне. Ладно. М, м. Ладно. Знайшла мої чешуйки, дякуй. Я пачала сумнявацца, што яшчэ дабрата залішылась у гэтым свеце. Дабрыня, прабачце. Вось, вазьмі гэтую жемчужину. Яна такая жа прыгожая, як і твае састраданне, падарожнік. О, гэта добра. Кожны дыскард, і нам будзе за кошт карты, якую мы скідываем, дадавацца браня. Гэта вельмі добра. У гэтым свеце ёсць і дабрыня, і зло. Я буду працягваць рухацца і пагляджу, куды гэта рака мяне прывядзе. Шалі ў балансе. Квест называўся. Спрабуем. Так, дарэчы, ўжо 3 гадзіны стрыма. Шаноўныя, мне было вельмі прыемна з вамі сёння гуляць. Но, на жаль, я ўжо пачаць. Зараз прапамбуемся. Так, гэта або гэта. Ну, не, давайте 3 будзе, тады і вырашу. Усё, тады мы кудысьці сюды станем на бераг, паглядзім удаль і пойдзем у рэйд. Ой. Дзякуй всем за прагляд. Гэтай гульні, магчыма, ўжо не будзе, або калі і будзе, то гэта ўжо будзе з сярэдзіны гульні. Вось. Таму што я буду яе так заходзіць патрошкі, па паўгадзінкі. Калі ў мяне будзе час. Вось, яна такая рэлаксовая, пасядзець, паўтыкаць, пазабіваць. Ну, дарэчы, яе зрабілі лягчэй, чым была ў дэмке, то бок некаторыя карты, я бачу, яны маюць большую шкоду, чым яны былі у дэмке, і вось гэта вось всё. Баланс ворагаў іншы, тут яны не так душаць, вось зараз, калі мы выйшлі з першай лакацыі. Там яны душылі прямо дэмкі, ну таму што там пусцілі ў тую фінальную лакацыю да боса. Вось. Так, рэкорд? Не, я у нядзелю стрыміла больш, чым 3 гадзіны. Ну ладно, так, все. Зараз уключу музычку і пойдзем у рэйд, а ютубу да пабачэння, дзякую, хто глядзеў на ютубе. Вось. Далучайцесь, не ведаю, да ютуба або да твіча. Долучайтесь кудысьці, куды вам лепей. Все. Давайте, до пабачэння.
казали неодноразово. Хоч не казали, як довго і чому. Відповідь: Довго, занадто довго. Брехня популістів, які продають курси. А потім ти думаєш, Ой, да все, я краще буду нормальним, чим займусь. але іноді бувають приколи, коли тобі треба почекати лише чуть-чуть. Да. Я зачиняю двері у покой, каб нарешті шукать спокой, каб ти не бачила мене такой. Я урод, как шукаю свои силы, поміж двері бемолевых гостиниц. Я допишу тебе, каб там покинуть. І ці думки пожирають твої нутрощі. Кишківник, кожну клітину. Вони сидяться в тобі, як паразит. Наскільки ще чекати? Але час лікує. Твоих долоня нарывается до корня. Я себе не помню. Твои луня, она снова без. Помня, у твоих долоня дорывается до корня. Я уже не помню, кто я. Помня, у твоих долоня от людского штурхать у лоні щодня. Поволі позбавляюся у горлі болі, потонають у бавовні болі. Нічого вже не помню. Долоні штурхають у лоні щодня. Зажириться спуна, плаката утро на волосу, знаю, що ніг. Але почала паломничать, бо вода починає жить і не може стать помникам, що в житті немає. І не спинись тугой далечень, згублений в ночним